Напэўна, найбольшы пласт лаянкі складаюць праклёны або кляцьбоны. Скулля табе. Скулля – гэта такая хвароба, балячка. Каб ты гарохам сраў, трасту табе ў бок, каб цябе пярун ляснуў, каб цябе куры дрыслі, каб ты выцягнуўся, каб цябе пранцы, каб ты сраў пад плотам калючым дротам, каб ты зморшчылася, хай табе зубы ў роце будуць лішнія, каб цябе халерыя аблажыла. Вельмі часта гэтыя праклёны ўзнікаюць цалкам раптоўна, у залежнасці ад сітуацыі і зла, якое табе нарабілі. Каб цябе на вяроўцы вадзілі, як ты майго коніка павёў. Каб цябе сляпога вадзілі, як ты мяне за нос водзіш. Каб табе ногі скруціла ў вяроўку, як ты мне скруціў 5 рубельчыкаў. Каб табе праз бок вылезла тое, што ты маё з'еў. Каб цябе трасца калаціла, як ты акалаціў мае ігрушкі. Каб твою кроў вужы смакталі, як ты з нас смокчаш слёзы і кроў. Каб ты астатні раз крычаў, як ты крычыш на маіх дзетак. Каб цябе паляруш аблажыў, як ты аблажыў маю зямельку вялікім падаткам.